Вітаю! Сёння ў нас вельмі важная і, я б сказаў, вельмі практычная тэма з беларускага сінтаксісу. Мы з вамі паглыбімся ў тое, як правільна перадаваць чужую мову. Разбярэмся, якія для гэтага ёсць спосабы і, канешне ж, як не згубіцца ва ўсіх гэтых знаках прыпынку. Бо гэта ж, пагадзіцеся, не проста сухія правілы, гэта сапраўдны інструмент, які робіць тэкст жывым, дынамічным і, што важна, вельмі пераканаўчым. Так, давайте зірнем, што нас чакае. Спачатку, зразумела, вызначымся з асноўнымі паняццямі. Потым разгледзім два галоўныя спосабы перадачы мовы. Далей пачнецца самае цікавае – пунктуацыя ад простых схем да больш складных выпадкаў. Ну і як без практыкі, абавязкова замацуем усё на канкрэтных заданнях. І ў канцы, канечна, падсумуем самае галоўнае. Ну што ж, паехалі? Добра, пачнем з аснов. Перш чым разбірацца са складанымі схемамі, трэба дакладна разумець, што мы ўвогуле маем на ўвазе, калі кажам «чужая мова». Насамрэч, тут усё даволі проста. Чужая мова – гэта, па сутнасці, любое выказванне, якое належыць не аўтару тэксту, а камусьці іншаму. І аўтар вырашыў уключыць гэтыя словы ў сваё апавяданне. Гэта можа быць што заўгодна. І рэпліка персанажа ў кнізе, і цытата з нейкага артыкула, ды і проста словы, якія нехта сказаў у размове. І вось тут пачынаецца самае галоўнае. Перадаць гэтую чужую мову мы можам двума асноўнымі спосабамі. Злева ў нас простая мова. Гэта калі мы перадаём выказванне абсалютна даслоўна, літара ў літару, захоўваючы і змест, і нават інтанацыю. А вось справа – ускосная мова. Тут мы пераказваем толькі сутнасць, асноўны змест сказанага. Паглядзіце на прыклады. Простая мова дазваляе нам як бы пачуць голас, дакладную цытату. А ускосная проста перадае інфармацыю, ператвараючы яе ў частку складанага сказа. Ну што ж, рухаемся далей, да знакаў прыпынку. Давайте пачнём з самых, скажем так, папулярных і простых схем, якія сустракаюцца ў тэкстах часцей за ўсё. Першы выпадак – проста класіка. Словы аўтара ідуць перад простай мовай. Тут усё максімальна лагічна. Пасля слов аўтара мы ставім двукроп'е, потым адкрываем двукоссе, пішам саму простую мову з вялікай літары, у канцы кропка, пытальнік ці клічнік, што там па сэнсе пасуе. І всё закрываем двукоссе. Другі варыянт – люстраны. Спачатку ідзе простая мова, а потым словы аўтара. Тут схема крышачку іншая. Адкрываем двукоссе, пішам сказ. Калі ён звычайны апавядальны, ставім коску, потым закрываем двукоссе, а калі ў канцы пытальнік ці клічнік, іх пакідаем, яны важныя. І пасля двукосся заўсёды, чуеце, заўсёды ставім працяжнік, а словы аўтара пішам ужо з маленькай літары. Ну а цяпер давайте разгледзім канструкцыі крыху больш складаныя. Гэта калі словы аўтара ўрываюцца проста ў серадзіну простай мовы. Тут уже трэба быць вельмі уважнымі да дэталяў. Так, давайте по парядку. Першы радок. Словы аўтара разрываюць адзін на адзіны сказ. Тады мы ставім коску і працяжнік да іх, і коску і працяжнік пасля іх. І што важна, другая частка простай мовы ідзе з маленькай літары. Другі выпадак – словы аўтара стаяць на мяжы двух сказаў, як бы заместь кропкі. Тады пасля іх ставім кропку і працяжнік, а новы сказ, натуральна, пачынаем з вялікай літары. Ну і апошнія два выпадкі падобныя. Калі першая частка заканчваецца пытальнікам або клічнікам, мы гэты знак пакідаем, ставім працяжнік, потым словы аўтара, а затым кропку і працяжнік. І другая частка таксама з вялікай літары. А вось гэта вельмі цікавы момант, звярніце ўвагу. Калі ў словах аўтара ёсць два дзеясловы маўлення, як тут «спытала» і «дадала», і яны адносяцца да розных частак простай мовы, тады пасля слов аўтара мы ставім і двукроп'е, і працяжнік. Гэта такі знак, які паказвае, што далей ідзе новая дадатковая думка персанажа. І апошняя з асноўных схем. Простая мова апынулася ў самай сярэдзіне аўтарскага сказа. Што робім? Перад ёй ставім двукроп'е, а пасля яе працяжнік. І маленькі нюанс. Калі простая мова – гэта звычайны сказ, то пасля яго ставім коску перад тым, як закрыць двукоссе. А калі там у канцы пытальнік ці клічнік, яны застаюцца, і коска ўжо не патрэбная. Ну што ж, з тэоріяй, здаецца, разабраліся. Цяпер самы час паглядзець, як усё гэта працуе ў жыцці. Давайте разам пройдземся па няколькіх практыкаваннях з падручніка.
Першае заданне трэба ператварыць простую мову ва ускосную. Тут у нас цытаты пра беларускія фестывалі. Лета, дарэчы, выдатны трэнажор, каб на практыцы адчуць, у чым жа розніца паміж даслоўным выказваннем і яго пераказам. Паглядзіце, як адбываецца гэтая магія. Простая мова ператвараецца ў даданую частку сказа. Яна далучаецца злучнікам «што». І яшчэ вельмі важны момант, на які трэба звярнуць увагу. Гэта займеннікі. З нас ператварылася ў з іх. Чаму? Таму што мы ўжо перадаем думку не ад першай асобы, а як бы збоку, ад трэцяй. А вось вам сказ, у якім нехта схаваў усе знакі прыпынку. Давайте падумаем разам, дзе тут павінны быць двукоссе, клішнік, коска і працяжнік. Даю хвілінку на роздум. Так, вось правільны адказ. Увесь гэты эмацыйны вокліч, міколкі, гэта адна суцэльная рэпліка. Таму мы цалкам бярэм яе ў двукоссе, у канцы ставім клічнік і толькі потым, пасля двукосся, працяжнік і словы аўтара. Так, наступнае заданне на ўважлівасць. Ці ёсць тут памылка? Прыгледзьцеся да знакаў прыпынку ў гэтым сказе, дзе словы аўтара разрываюць простую мову. Ну, канешне, памылка хавалася после слова «бацька». Паколькі словы аўтара разрываюць одну цэльную думку, адзін сказ, то пасля іх павінна быць коска і працяжнік, а ніяк не кропка. Таму і другая частка «адпусцім» пачынаецца з маленькай літары, бо гэта працяг думкі. І апошняе на сёння практыкаванне. Звярнемся да гэтага вельмі прыгожага тэксту пра хлеб. Тут нам трэба не толькі расставіць знакі прыпынку, але і ўставіць прапушчаныя літары. Такое вось заданне, каб замацаваць адразу некалькі тэм. Давайте разберем адзін радок з тэксту. Гэта ж словы са знакамітай карагоднай песні. А раз так, гэта простая мова, якую мы абавязкова берем у двукосе. Каравай паўтараецца, таму паміж гэтымі словамі ставім коску. І зразумела, гэта ж заклік, таму ў канцы патрэбны клічнік. У гэтым тэксце ёсць і цудоўныя беларускія прыказкі. Паслухайце толькі. Кожная з іх – гэта ж не проста народная мудрасць, гэта адлюстраванне глыбокай павагі нашых продкаў да зямлі, да цяжкай працы і, вядома, да хлеба, як галоўнага выніку гэтай працы. Хлеб – гэта ж не проста ежа, гэта сапраўдны сімвал жыцця і дабрабыту. Мы з вамі прарабілі сапраўды вялікую працу. Таму давайце зараз збярэм усе гэтыя правілы ў адну кампактную і зручную схему. Гэта дапаможа яшчэ раз усё асвяжыць у памяці і лепш запомніць. Вось, калі ласка, такая невялічкая шпаргалка. Гэта, па сутнасці, канспект асноўных пунктуацыйных мадэлей, якія мы сёння разбіралі. Тут сабраны ўсе ключавыя варыянты. Можна проста захаваць сабе, каб у любы момант можна было падглядзець і праверыць сябе. Вельмі карысная рэч. І напрыканцы хацелася прапанаваць невялічкае пытанне для роздуму. Пунктуацыя – гэта ж не проста нейкі набор сумных правілаў. Гэта інструмент, які дае голас нашым персанажам, перадае іх эмоцыі, іх характар, робяць гісторыю жывой. Дык як, на вашу думку, дакладнае афармленне простой мовы дапамагае нам глыбей зразумець і герояў, і сам твор? Падумайце пра гэта. Дзякую за ўвагу.